2:30 ночи. Пора вставаць і зарабляць. Першай справай у мяне сняданак. Шкада, што ў мяне няма часу катаваць, бо я занадта заняты. Я уже 6 месяцаў як сышоў з Ютубу, каб гандляваць акцыямі на поўную стаўку. Сацыяльныя сеткі гэта добра. Я люблю пачынаць дзень з добрай прабежкі, каб расслабіць цела, разагнаць кроў, проста добра пачаць дзень. Але сапраўдныя грошы ў рынку акцый. Нарэшце мы можам сесці за працу. Акцыі, апцыёны, фьючерсы, вытворныя. Купляй Камкоін, укладай усе зберажэнні ў Камкоін. Усё на апцыёны, усё на гэтыя акцыі. Камкоін нічога не каштуе. Я прадаў усе свае Камкоіны да апошняй кроплі. Акцыі, апцыёны, купляць, прадаваць. Вось і ўсё. Звычайны дзень жыцця гандляра акцыямі, дзедка. Я скарыстаў рынак акцый, і ён даў мне грошы, таму не забудзьце далучыцца наступным разам. Слухайце, я не ўмею гандляваць акцыямі. Я страціў усе свае грошы на Робінгудзе. Я зусім не разумею, што раблю. Вось бы толькі было нешта, што б гандлявала акцыямі з-за мяне. Вітаю, я хочу даць сваёй рыбцы Фрэдэрыку магчымасць гандляваць акцыямі. Так, я ведаю, што вы думаеце. Майкл, у цябе ёсць залатая рыбка? Майкл, чаму ты ўжо 8 месяцаў не выкладаў відэа? Ну ды ладно. Вось моя ідэя, вось. Тут, прямо вось тут. Мы адсочваем месцазнаходжанне Фрэдэрыка ў акварыуме, а потым штараніцы, калі рынак акцый адчыняецца, яму будуць давацца дзве выпадковыя кампаніі, і ён будзе абіраць адну з іх, праводзячы час на адпаведным баку акварыума. А камп'ютар будзе купляць адпаведныя акцыі на грошы спонсараў гэтага відэа. Але ў першую чаргу трэба адсочваць гэтую рыбу. Вы можаце падумаць, што я паставіў акварыум перад белай сцяной, каб рыбцы хапала святла і было камфортна. Памыляецеся. Я зрабіў гэта, каб напісаць праграму па адсочванні, якая проста будзе шукаць аранжавыя пікселі рыбы, і нічога не зламаецца праз рознакаляровы фон. Вось код, які я напісаў, каб выводзіць карцінку з камеры. Тут няшмат, але мы можам дадаць функцыю, якая адфільтроўвае пэўныя колеры прама як апарты. Потым кажам функцыі адфільтроўваць усе колеры акрамя аранжавага. Код складаны, таму не разгубіцеся, але тудэма-сюдэма, і ў нас ёсць каляровая маска. А тут што за гаўно? Трэба пасыпаць кодам постапрацоўкі, і ўсё чыста. Мне не прыйшлося гэта гугліць, забіце зяпы. Потым бяром гэтую апрацаваную выяву, адсочваем гэтую піксельную жыжу, малюем кола, бяром яго, капіруем арыгінальную выяву, тудэма-сюдэма, адсочванне рыбы. Рыба высачана. Шчыра, гэта была самая складаная частка. Я яшчэ дадаў усяго патроху, всякіх стыкераў, крыху логікі. Думаю, мы гатовы да тэстаў. Але пакуль без грошай, бо я не ведаю, ці працуе. Зараз мусіла ўключыцца святло, і на акварыуме таксама, бо яно падключанае да вунь таго рэле. Праграма мусіць аўтаматычна іх уключыць у любы момант. У любы момант зараз уключыцца, вось халера, ніхрена не працуе. О, не, святло ёсць! Бум! Стыкеры зверху! Бум! Рыба абірае! Зараз яна замо! Так, хто ж пераможа? Боже мой, гэта неверагодна! Рыба купіла акцыю. Ну, насамрэч не купіла, але яна яе абрала. Неверагодная. Яна купіла ультру, а не Боінг. Добры, выдатны выбар. Думаю, можна падключаць да сапраўднага рынку акцый. Наогул мусіць быць супер проста. Існуе купа бясплатных API, з якімі можна купляць акцыі ўсяго за пару радкоў коду. Я выкарыстаю вось гэты Альпака API, але яны ўсе амаль аднолькавыя. І ўсё, што мне трэба, гэта дадаць пару радкоў да коду рыбы і... Так, думаю, гэта ўсё. Можна пачынаць гандляваць акцыямі. Пайду наверх і ўсе запушчу. Што гэта? Што за Wall Street Bets? Wall Street Bets — гэта сабрэддзіт для вылупкаў, якія спрабуюць хутка разбагацець на мемных акцыях. Мы любім акцыі, мы любім! Як гэты ідыёт, што на відэа страціў $50 000 за 2 секунды. Іх укладанні не заснаваныя на логіцы, толькі на мемах і хуткіх грошах. Гэтыя хлопцы сраныя геніі! Іх акцыі толькі растуць! Халера, я мог бы напісаць бота, які б сядзеў на іх сабрэддзіце і купляў бы акцыі адпаведна таму, што яны там публікуюць. Можа мне пачаць спачатку, але ж Фрэдэрык ужо навучыўся купляць акцыі. Але хлопцы адтуль абіраюць найлепшыя акцыі. Ты бачыў GameStop, бачыў Теслу, бачыў... Ты ж бачыў, як спраўляецца Фрэдэрык. Ён, бляха, неверагодны, проста трымайся плана. Wall Street Bets — гэта бясплатныя грошы. Што табе не зразумела ў бясплатных грошах? Эх, вось бы я мог зрабіць і адно, і другое, паставіўшы іх адно супраць другога у невераёмным спаборніцтве рыбы і чалавека, каб убачыць, хто больш заробіць.
Фредерик хутка адрываецца, купіўшы акцыі Nike. Тым часам дурні з Wall Street Bets купляюць лосі і застаюцца пазаду. Гэта будзе... Гэй, гэта ж я, тупарылы каментатар. Майкл, ты ж не можаш прадставіць усе кам'юніці нейкай праграмай. Вядома, бляха, магу. Каб гэты бот працаваў, мы мусім ведаць, як Wall Street Bets ставіцца да пэўных акцый. Для гэтага мы скарыстаемся аналізам настрояў. Гэта апрацоўка натуральнай мовы, якая карыстаецца машынным навучаннем. Я зірнуў у каментары пад маімі відэа. Адзін з іх: памры навечна, поблядь, ненавіджу цябе. Бот па аналізе настрою вызначыць, што ён тут негатыўны. Цяпер зірнем на іншы, дзе напісана: думаю, ты класны. Дарэчы, у мяне ёсць крутая ідэя для робота. Бот па аналізе настрою вызначыць, што гэты каментарый гамон, які негатыўны. Бо твая ідэя, хутчэй за ўсё, кавалак гаўна. Каб натрэніраваць такога бота, трэба даць яму кавалкі тэксту, якія чалавек ужо пазначыў як пазітыўныя ці негатыўныя. Ёсць купа такіх бясплатных баз даных з маўленнем нармальных людзей, але... Яны кажуць пра хуткія грошы і ёла, бумераў і слабыя рукі ці папяровыя. Стонкс, проста ёло. У іх унікальны слоўнік, таму мне трэба стварыць уласную базу даных з выкарыстаннем іх дурной тупарылай мовы. Я зайшоў на Wall Street Bets, адсартаваў найлепшае за ўвесь час, пампаваў 10 000 пастоў, засталося толькі пазначыць іх як пазітыўныя ці негатыўныя. Таму я сеў з кубкам смачнай кавы і пазначыў усё ўручную. Насамрэч не, на гэта б сышло гадзін 5, гэта пиздец дурнота. Замест гэтага я патраціў цэлы месяц на вывучэнне React і стварэнне сайта, куды маглі б заходзіць людзі і пазначаць пасты за мяне. Потым я зрабіў твіт, дзе спытаў карыстальнікаў Wall Street Bets іхныя нікі. Я адправіў іх у API Reddit, атрымаў топ-10 аккаунтаў з найбольшай кармай сярод карыстальнікаў Wall Street Bets, і ў кожнага з іх узяў па 1000 пастоў, сумарна 10 000, і атрымалася база даных. Так я ператварыў справу на 5 гадзін у справу на 1,5 месяца, таму што я праграміст і мы робім так. На гэтай базе даных я натрэніраваў бота па аналізе настрою, і цяпер шторанак, калі моя рыба пачынае гандляваць, гэты бот заходзіць на Wall Street Bets, праглядае найлепшыя пасты дня, пакуль не знойдзе тое, што спадабаецца, і купляе акцыі, пра якія вядзецца гаворка ў пасце. Вось як гэта працуе. А цяпер давайте вернемся да спаборніцтва і паглядзім, хто лепш гандлюе акцыямі. Майкл, адбываюцца вар'яцкія рэчы. Сапраўды, проста вар'яцтва. Цікавая пакупка ад Wall Street Bets. Не думаю, што GameStop зноў спрацуе. Людзі любяць гульні, Майкл, гамон як любяць. Вялікі рост на Wall Street Bets, гэта можа быць чарговы 9-11. Рыба просто вар'яцее, купляе касткай Facebook. Мета. Цяпер гэта мета. Вар'яцкі дзень, надзвычай шмат хістанняў. Нічога не ясна, я не ведаю, якім будзе вынік. Трэба дазнацца меркавання эксперта. Добрага дня. Праходзьце на борт. Вітаю. Гэта Грэхам Стэфан, ён робіць відэа з парадамі ў інвестыцыях, а таксама ён гамон, які багаты. Дык ты займаешся грашыма? Так. Я хачу задаць пару пытанняў. Я дам табе 2 партфоліа. Я хачу, каб ты іх прыглядзеў і сказаў, якое з іх лепш. Добра. Першае партфоліо цікавае, а другое... Ага. Я бачу тут шмат мемаў, увесь рынок. Усё гэта толькі падала апошнія месяцы. Ага. Калі б я выбіраў, з першым мне было б нашмат больш камфортна. Што калі я скажу, што ўсе гэтыя акцыі купіў алгарытм? Я хутчэй паверыў. Я дам табе статыстыку. Ого, алгарытм добра спрацаваў. Бачу, ты яго трымаў 3 месяцы. За першае партфоліо адказвала моя рыбка Фредерик. Гэта відэа пра інвестыцыі, і я думаю даць гледачам магчымасць інвеставаць у фонд, якім кіруе моя рыба. Дык, праўда рыба? Так. Я вярнуўся. Тут проста вар'яцтва. Што сказаў Грэм? Ён паставіў бы на рыбу. Але статыстыка Wall Street Bets. Тут такія пікі, найвялікшыя, яны могуць перамагчы. Але ён бы паставіў на рыбу. Ненавіджу цябе, Грэм Стывенс. Вялікае падзенне. Што гэта за гаўно? Што гэта? Вялізнае! У Wall Street Bets няма шансаў. Што гэта? Што гэта такое? Гэта яно. Яно расце. Гэта камбэк. Прама Так. на месяц. Так. Яны адгуляюцца. Так. Усё выйдзе. Яны нахуй здохлі. Рыба Рыба перамагла! Вось так, бляха, Фредерик! Пайшлі ў дупу Wall Street Bets! Вас раз'ябала рыба! Пагналі! Вось так! Ну вось і ўсё, рыба найлепшая тэхналогія. Скончым на гэтым? Не. Я думаю, я мог бы скарыстацца гэтай рыбай, каб стварыць сапраўдны бізнес. Я ўжо некалькі дзён працую над стартап-прапановай, і хутка ў мяне сустрэча з патэнцыйнымі інвестарамі, таму мне пара. Гэта тыпу сустрэча з венчурнымі капіталістамі. Насамрэч не, мы прыйшлі ў нейкую дзіўную хайп-хату для стваральнікаў стартапаў. Кожны з гэтых людзей мае ўласную кампанію, і менеджмент дазволіў мне расказаць ім пра мою ідэю. Вітаю, народ, мяне зовут Майкл. Я тут як прадстаўнік Рыфлі. Мы невялікі фінансавы стартап. Вы ўсе, пэўна, бачылі
разумелі, што адбываецца. Просто купа артыкулаў пра недасведчаных людзей, якія губляюць грошы на рынку акцый. Тут у справу ўключаецца рыфлі. УСБ працуе на аналізе настрояў. Другі — гэта рыба, адсочвае рухі аналітыка. УСБ паказвае сярэднія паказчыкі, але рыба зарабіла на 14% больш, чым сярэдні паказчык за квартал. Шчыра, асноўная прычына, чаму я тут, гэта паказчыкі тэхналогіі рыба. Яна ўжо працуе добра, але думаю, мы можам змусіць яе даваць нават лепшыя паказчыкі. Гэта зводзіцца да пары умоваў. Якасць акварыуму, чысціня тыпу вады, якасць ежы, лепшыя фільтры, многа іншае. Пра гэта я ўжо сказаў. А нам трэба ведаць, колькі часу рыба здольна працаваць. Сярэдняя працягласць жыцця гэтага віду каля 8-12 год. Мы лічым, што пры лепшай якасці вады і большай увазе да корму мы зможам працягнуць як мінімум 20 год. Нашу рыбу завуць Фрэдэрык. Ну і дзякуй вам. Ці ёсць у вас пытанні? У мяне шмат пытанняў. Значыць, рыба вызначае ваш выбар акцый? Так, гэта рыба, так, у гэтым і сэнс. У нас тут камера, якая сочыць за рыбай. Рыбе даюцца дзве акцыі. Дзе рыба правядзе больш часу, тая акцыя купляецца. Ёсць яшчэ пытанні? Ну, не ўсе глядзяць у будучыню, і гэта нармальна. Я зусім не злуюся, зусім. Блядь! Ну чаму яны не разумеюць? Блядь! Напэўна, свет проста не гатовы да гэтай тэхналогіі. Усё, што я хацеў, гэта дужа гамон, як дужа разбагацець. Але, магчыма, я гэтага не заслугоўваю, але ёсць той, хто заслужыў. Таму я прадаў усе акцыі ў партфоліо і вывеў грошы. Гэта поўная сума грошай, якія зарабіў Фрэдэрык. $1007.50. Уяўляеце, што гэта рыба зарабіла? Я вярнуўся туды, дзе яго купіў. Я ўзяў яго з гэтага акварыума, а цяпер ён робіць вялікія рэчы. Прабачце, я шукаю, тыпу, лепшыя фільтры і ежу. Дуже добрый фільтр. Выдатна, я возьму вось гэтыя. А што наконт ежы? Нешта такое. Рэальна нешта для багатых. Трымайце, рэшта для Фрэдэрыка. Што? Гэта для Фрэдэрыка, рэшта. Фрэдэрыка? Так для яго можаце пакінуць, гэта Фрэдэрык зарабіў. Дзякуй вам. Вау, Майкл, чаму ты так доўга рабіў гэта відэа? Бляха, не ведаю, я быццам адключыўся месяцаў на 8 і ўсё роўна прасраўся магчымыя дэдлайны. Але ведаеце што? Я ўсё роўна хутчэй за інтэрнэт-гісторыка, вось што важна, дзедка. А наконт Фрэдэрыка ён зарабіў сабе на пенсію. Астатак дзён ён правядзе ў рыбным раі. Гэта канец відэа. Дзякуй за прагляд. Калі спадабалася, можаце падпісацца, каб не прапусціць наступнае ў 2025 годзе. Дзякуй Фрэдэрыку за тое, што зрабіў гэта магчымым, а таксама Богу, Ісусу, каталіцкаму Ісусу. А, яшчэ я зрабіў гэты постэр з інфармацыяй змагання Фрэдэрыка з Wall Street Bets. Я ўсё роўна рабіў якасны графік, дык чаму не? Магчыма, я буду яго прадаваць, таму калі хочаце, можаце купіць. І калі не хочаце, гэта не абавязкова. Але ён проста бляха вялізны, ён вышынёй з мяне. Я вядома, гамон які нізкі, але ўсё роўна. Постер проста вялізны. Ён даўжынёй 1,5 метры, там бачна, хто якія акцыі купіў, у які час і ўсё такое, ён клас. Калі хочаце яго купіць, заходзьце на мой новы сайт. На вялікі жаль, peacebaby.art гэта больш не мой сайт. Мне, калі шчыра, надакучыў гэты туалетны гумар, і я хачу рухацца далей з нечым элегантным. А яшчэ я забыў аплаціць дамен, і нехта яго скраў. Таму цяпер peacebaby.store мой новы сайт. Дзякуй за прагляд гэтага відэа ў беларускай агушцы. Убачымся ўсяго праз год.